Добрый вечер усім! Я у нецярплівасці, сябры. Бачыце, у мяне новая кніжка казак. Яны, я ўпэўнены, такія цікавыя. Ой, зараз дзядуля прыйдзе, і я папрашу, каб ён мне одну казку прачытаў. Рмал, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Буслік, салют. Ой, добрый вечер, Рыся. Буслік, давай са мной вячэрнюю гімнастыку рабіць. Ой, не хочу. Рмал, чаму гэта? Гімнастыка зробіць цябе, Буслік, больш трывалым і моцным. Гэта я ведаю, але ў мяне іншыя планы на вечар. Цікава. І што ў цябе за планы? Я ўзяў у бібліятэцы новую кніжку казак. Мне сказалі, яны вельмі цікавыя. Дык ты чытаць збіраешся? Не, я чакаю дзядулю Добрадзея. Хочу, каб ён мне услых казку прачытаў. Рмал, Буслік, але ты сам умееш чытаць? Умею. Але дзядуля так выдатна чытае казкі па ролях. Яго слухаеш, быццам мультфільм глядзіш. Сапраўды, дзядуля ў нас таленавіты. Але вымушана цябе расчараваць, Буслік. Чытаць ты будзеш сам. Гэта чаму? Таму што дзядуля будзе займацца са мной вячэрняй гімнастыкай. Ты ўпэўнена? Абсалютна. Рмал, у мяне некалькі практыкаванняў, якія трэба рабіць у парах. Вось дзядуля мне і дапаможа. А як жа казка? Буслік, пачытаць ты можаш і сам. Але я першы прыдумаў, чым мы з дзядулем будзем займацца. Якая розніца? Першы, другі. Дзядуля і так увесь дзень вочы напружвае. То штосьці рамантуе, то казкі піша. А ты ўвечары яму адпачываць не даеш. Дзядулю і фізкультуры за дзень хапае. Ён і ежу гатуе, і гуляе з намі на вуліцы, і дарожкі ад снегу чысціць. Так што лепш яму пасядзець і адпачыць з кніжкай. Рмал, Буслік, які ты ўпарты. Як і ты, Рыся. І ўвогуле, я маленькі. І што з таго? А тое, што маленькіх любяць больш. Чаму ты так вырашыў, Буслік? Як чаму? Маленькім заўсёды саступаюць, на іх амаль не сварацца. Атрымліваецца, і любяць больш. Рмал, значыць, ты хочаш сказаць, Буслік, што дзядуля больш любіць цябе, чым мяне? Ой, на жаль, Рыся, гэта так. А вось я не згодная, Рмал. Дзядуля проста цябе шкадуе, таму што ты часта плачаш, а любіць ён больш мяне. Няпраўда. Праўда. Дзядуля ганарыцца маімі спартыўнымі поспехамі. Ён кожны раз так радуецца, калі я атрымліваю медалі. Ну, безумоўна, цябе дзядуля таксама моцна любіць, толькі пасля мяне. Ведаеш што, Буслік, мне надакучыла спрачацца, Рмал. А як мы высветлім, хто з нас правы? Вельмі проста. Зараз прыйдзе дзядуля, і мы ў яго спытаемся. Правільна. Я яго паклічу, і ён хутка прыйдзе. Рмал, мы яго паклічам. Дзядуля! Дзядулечка! Ходите до нас! Иду. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядуля Добрадзей. Добрый вечер, Рмал. Дзядуля, у нас да вас вельмі важнае пытанне. Только адкажыце сумленна, калі ласка. Обовязково, мои кветочки. Правда, што вы больш любіце мяне? Ой, безумовно, правда, маленечки. Чакайце, дзядуля, мы ж у вас разам спыталіся. Каму вы адказалі, Рмал? Я кому? Вам двоим, кветочки. Не, вы адкажыце канкрэтна, каго вы любіце больш. Ці вы ўвогуле больш любіце Яначку, Рмал? Ой, а я пра гэта і не падумаў. А Яначка ж у нас выдатніца і прыгажуня. Мы правільна здагадаліся, дзядуля? Не, неправильно. Дык што, вы больш любіце Топу? Але ён не вельмі паслухмяны. Так, кветочки мои, хопить гадать. Тады адкажыце нам на пытанне. Так, вось паглядзіце. Гэта у мяне што? Рука.
А на ёй Пальцы, Ромал. Але пры чым тут яны? зараз усё зразумееце. Вось калі я буду штосьці рамантаваць і выпадкова стукну малатком по пальцу. Ой! Ой-ой-ойачки, вам будзе балюча. Скажите мне, калі ласка, кветочки мои, ёсць розница, по якому пальцу я стукну? Няма, Ромал. Будзе аднолькава балюча. Вось так и с вами, деточки мои. Я аднолькава люблю вас вельмі моцна и радуюся вашим поспехам и переживаю, калі штосьці у вас не атрымліваецца. Значыць, для вас мы ўсе аднолькавыя. Аднолькава любимыя. Дякуй, дзядулечка. Мы вас таксама вельмі моцна любім. Дзядуля, можа вячэрнюю гімнастыку зробім? Ромал. А ці вы мне казку па ролях прачытаеце? Усё зробім абавязкова, деточки мои любимые. А толькі гэта будзе заўтра. Ну чаму? Ромал, таму што мы на спрэчку марна страцілі ўвесь час. Так. А вось і не марна. Мы высветлілі, што дзядуля нас усіх моцна любіць. Менавіта. І зараз я маім любимым кветачкам уключу цікавую вячэрнюю казку. Ура, глядзім. Глядзім. А зараз, деточки мои любые кветочки, час рыхтавацца да адпачынку. Бо каб заўтра ўсё паспець, трэба добра выспацца. Так што чысцім зубкі, мыем тварыкі і адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Ромал. Добранач, сябры. Вочки закрываются, сны казки пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.